Вітаю, паважаныя слухачы і гледачы Еўрарадыё. У студыі працуе Марыся Вайтовіч. Сёння мы гаворым пра моладзь Беларусі, як яна жыве, што яе цікавіць, куды глядзіць і якія выбары перад ёй стаяць у сучаснай рэчаіснасцю. Мы гаворым пра моладзь унутры краіны, унутры Беларусі, пра тых, хто пераехаў у Еўрасаюз і за мяжу, у прынцыпе, пра ролю медыа і YouTube, пра ўплыў рускага свету, а таксама пра моладзевыя блокі і ініцыятывы, якія фармуюць перспектывы пакалення. У нас у гасцях мой калега з Радыё Свабоды Зміцер Гурнеевич. Вітаю. Прывітанне. Вельмі радая бачыць, вельмі чакаю кожнага нашага эфіру. Вясна. Вось будзем і такія вось тэмы моладзь якраз будзем асвячаць. Я нагадваю, што вы можете быць актыўнымі, пакідаць свае каментары і пытанні пад гэтым стрымам і рабіць гэты эфір яшчэ больш цікавым. Я б хацела пачаць з таго, што нядаўна у Дмітрыя выйшаў такі новы эфір, праграма з Іванам Прусам і Глебам Сямёнавым. Гэта вядучы такога вельмі папулярнага шоу на Ютубе «Абсуждаем». Вельмі вясёлага, вельмі сучаснага, на мой позірк. Гэта тое, чаго моцна не хапае сёння і нам самім, і беларускім медыа, якія скіраваліся трохі ў палітыку, у такую вось брутальную сучаснасць нашу, так? Вось трошкі трэба пераключаць і памятаць, што жыццё працягваецца і чым жыве беларуская моладзь. Вось якраз гэтыя хлопцы, яны вельмі добры кірунак узялі ў сваёй працы. Падзяліся, калі ласка, сваімі ўражаннямі, так? Чаму ты ўвогуле запрасіў іх, менавіта іх на эфір, што было важным для цябе даведацца, і што важнае ты пачуў у гэтай размове, ты ўжо жывеш даўно за мяжою, што новае ты даведаўся? Менавіта я іх і запрашаў з такім разлікам, што нарэшце трэба трохі разбавіць таксама кола гасцей, з которымі я размаўляю ў розных сваіх эфірах ці ў розных праграмах уже шмат гадоў на Радыё Свабода. Пераважна гэта нейкія вельмі такія сур'ёзныя размовы або там пра ідэнтычнасці, пра палітыку. Мне хацелася ўсё-такі звярнуцца да маладзейшай аўдыторыі нашай, каб пагаварыць пра яе, праз людзей, якія сочаць за ўсімі гэтымі трэндамі, за гэтай атмасферай. Ну і мне самому было цікава. Я афіцыйна яшчэ пару гадоў моладзь, таму што цяпер моладзь это да 45 гадоў. Але ўсё ж такі, так, мне самому цікава было, але я ведаю ўсё ж такі, што мы маем на ўвазе пад моладзю людзей старэйшага школьнага ўзросту, універсітэцкіх людзей, або там першыя гады пасля універсітэцтва. Мне найперш была гэтая катэгорыя людзей цікавая. Я таксама гляджу перадачы і Глеба, і Івана. Не ўсе, але мне цікава рэальна, чым жыве Беларусь. Яны шукаюць вельмі такія неардынарныя рэчы, цікавыя, часам тыя, з которымі цяжка пагадзіцца. Ну, але такія людзі розныя, людзі любяць рознае, глядзяць рознае, слухаюць рознае. І мне здаецца, мне цікава проста рэальна шукаць як бы ісціну ў гэтым. Вось што цікава, чаму цікава, дазнавацца, не проста ацэньваць. Сапраўды, як хлопцы там сказалі ў эфіры, што мы не ацэньваем там... Мы не осуждаем, мы обсуждаем. Хотя у іх такая назва іх шоу, яна гаворыць вось, ну, такая двуякая, такая, ну так. Вось, я даже хацела... Так, мне падабаецца, просто закончу адным словам, адным сказам, мне падабаецца рэальная глыбіня, якой яны вядуць гэтай перадачы, ім таксама рэальна сутнасць. Яны спрабуюць зразумець, чаму гэта чалавек цікава, або чаму эта з'ява цікавая, не проста вот паказаць і прагатаць. Мне вельмі падабаецца іх фармат, як яны падаюць розныя тэмы. Прынамсі, я вось літаральна перад эфірам пераглядала адну іх праграму, адзін выпуск, дзе яны абмяркоўвалі вось гэтую праграму 100 пытанняў да дарослых. Калі дзеці, моладзь задаюць пытанні знакамітым, там, розным людзям, палітыкам, акторам, там, і гэтак далей, і яны трохі высмейвалі так тое, што бачна, што тым дзецям на дзяржаўным тэлебачанні рэжысёр даў, вось бачна, што далі пытанні, якія яны задавалі. І яны зрабілі такі фармат, яны ў сваю студыю запрасілі таксама моладзь, вось, і кажуць, вось мы дакладна кажам вам, мы ніякіх там ім пытанняў не давалі, вось проста папрасілі, пытайцеся, ну, нас пра тое, што хочаце. І бачна, які гэта кантраст, таму што моладзь зараз, ну, што цікава,
цікавіць. Ёсць такое вось, мы зараз кажам, што вось моладзь да нейкага ўзросту, вось гэта тое пакаленне ці іншае. Зараз вельмі ўсё і проста і непроста. Ёсць зумеры, так, ёсць там пакаленне старэйшыя міленіалы, ёсць альфа. Мы нават гэтых слоў усіх уже, мабыць, не ўсе словы гэтыя ведаем, так, але і бачна, што моладзь размаўляе на сваёй мове і што яе цікавіць. Абсолютно. Я тебе приклад приведу такі, тому що мої діти, два сини, одному з їх 13, другому хутка вже буде 17, яны выросли не ў Беларусі. Яны натуральна ездили ў Беларусь шмат разоў, шмат праводзілі там часу, яны жывуць як бы у Чэхіі. Але улетку некалькі разоў мы сустракаліся з нашымі сябрамі, которые прыязджалі з Беларусі, і таксама іх дзеці адтуль прыязджалі. Я здзівіўся, наколькі яны хутка знаходзяць супольную мову, здавалася б, з абсолютно розных сусветаў, як бы культурных таких як бы супольнасцяў, так? Яны знаходзілі супольных блогераў. Містер Біст, адзін з самых папулярных там. Да? І у іх былі агульныя тэмы на тиктоках або мемы, яны разумелі адзін другога нашмат прасцей, чым я б разумеў у іхным узросце, напрыклад, свайго некага там троюроднага ці якога-то брата ці сястру з Амерыкі, которые там у мяне ёсць. Адзін для другога мы рэальна тады былі б іншапланетнікамі. А сёння няма такога. Сёння людзі прыблізна могуць жыць у тым самым кантэксце. Мне яшчэ цікава, што вось Іван і Глеб, якія прыходзілі да цябе ў праграму, яны самі, у прынцыпе, нават ужо для нас, яны, моладзь. Вось. І яны спрабуюць размаўляць вось на нейкай агульнай мове і знайсці гэтую мову, так, з тым пакаленнем, якое падрастае. Гэта таксама ўжо малодшае пакаленне. Самі гэтыя хлопцы вядоўцы гэтага шоу, яны называюць сябе і не зумерамі, і не міленіаламі, а неяк так ці зумяняламі, нешта такое. То бок яны кажуць, што яны проста паміж вось гэтых вось пакаленняў. Гэта таксама цікава. Як ты адчуў? Ты у нейкі момант, калі з імі размаўляў, адчуваеш сябе старым? У пэўны момант так, конечно, адчуваў. І, па-першае, біялагічна сапраўды старэйшы. Хаця я, здавалася б, стараюся быць на нейкай там хвалі, разумець па сваёй працы. Я проста мушу таксама ведаць, чым людзі цікавяцца. Тут адчувалася, нават калі іх на перадачы гляджу. Магчыма, проста мае густы з узростам таксама мяняецца, нейкі там музычнае, кіно. Але я бачу таксама, што цяпер проста іншая нахваля, як кажуць, так? І іншыя фільмы, яны інакш робяцца. Яны робяцца адмыслова для такіх людзей, для маладых, там, дзе хутка ўсё мяняецца, таму што гэта як бы людзі, которые глядзяць тиктокі, яны, напрыклад, не змогуць глядзець старыя фільмы. Я недавно праглядаў «Хроснага бацьку», і я здзівіўся, як я мог глядзець яго, калі мне было, там, не ведаю, 12-13 гадоў. Там адна сцэна можа быць 2 хвіліны, там, муха лётае, нешта. Цяпер хочацца пераключыць, узяць у рукі тэлефон. І я сапраўды адчуваю, размаўляючы з хлопцамі, разумею таксама нашу адлегласць і таксама наколькі ўсё для іншага пакалення, для кожнага пакалення заўсёды нейкая іншая свая культура. Я памятаю, што калі я быў там падлеткам, дзіцём, мы жылі з бабуляй таксама, яна была адно пакаленне, яна там глядзела па БТ, такая перадача была «Запрашаем на вячоркі». Мае бацькі, которые глядзелі «Песню года» Ірина Алегрова, там Олег Газманов, або там Паплаўская Ціханович, калі пра беларускі кантэкст. І я абсалютна ўжо нешта зусім іншае, который мог слухаць там Offspring, Нірвану, або там нешта лягчэйшае. Кожнае пакаленне мае свой уласны свет. І я думаю, што мы з табой нават, для нас, гэтай маладыя людзі, абсалютна нешта зусім іншае. Калі я гляджу тиктокі ці інстаграмы, што цікавіць людзей в Беларусі, думаю, божа, я сябе не хочу адчуваць старым, але просто наколькі розныя густы. Так, я таксама была даволі нефармальным падросткам, так, але я расла ў дарослай кампаніі, і мае бацькі, яны слухалі Pink Floyd, розныя такія там джаз, там яшчэ нешта. То бок я шмат чаго падхапіла, у прынцыпе, у бацькоў у нас добрыя стасункі, і вось растучы у дарослай кампаніі, я памятаю, што я амаль адразу, калі пачала працаваць, яшчэ была там студэнтка, я пайшла працаваць у грамадска-палітычныя медыі, і вось амаль адразу працавала вось у гэтым такім сектары, так? Вось з дарослымі людзьмі, там спрабавала ўсё зразумець, там нешта таксама праходзіла, думаю, што вы кажаце такое, да, што ўжо трэба, з'явіўся інтэрнэт. Я памятаю, як я
упэўнівала, просто хадзіла, калі працавала у гарадскім, скажем так, медыа дзяржаўным яшчэ пару гадоў на апошніх курсах. Я памятаю, як я іх упэўнівала, што трэба рабіць сайт, мы можам быць першымі, у нас вось такое гарадское медыа, так можна цікава зрабіць. Усё на мяне глядзелі і казалі, нам трэба газету прадаваць, і вось гэтае вось непаразуменне, мне было так шкада, і пасля ўсім прыйшлося перайсці на гэты інтэрнэт усё роўна. І у мяне моцна што змянілася, калі ў нейкі час ужо праз шмат гадоў я папрацавала трошкі у Куку. Я пісала тэксты, і якраз таксама медыа, якое вельмі арыентавалася ў прынцыпе на сучаснасць, на здесь і цяпер, так вось што адбываецца. Вось і я пачала камунікаваць са сваімі равеснікамі. Вось. І яны былі цікавымі, так я думаю, гэта такі цікавы свет, гэта вось мае ж, да, я тут там з дарослымі. Все пазнаецца ў параўнанні і ў прынцыпе, але адзінае, што хочацца сказаць, што моладзь, яна беларусам прыходзіцца вельмі цяжка, напэўна, таму што моладзь настолькі розная. Гэта не моладзь, якая вось я слухаю адно, ты слухаеш іншае, ці там яшчэ. Гэта моладзь сёння, якая падзеленая у прынцыпе як мінімум на 2, а максімум на шмат свету. Моладзь, якая засталася ў Беларусі, жыве ў Беларусі, гэта мільёны чалавек, моладзь, якая пераехала. Людзі, якія жывуць у 2 розных рэчаіснасцях сёння, але ўсё роўна іх аб'ядноўвае, напрыклад, тое, што ты кажаш, там нейкія ютуберы там ці іншыя. Вось добра, напэўна, што моладзь, якая пераехала, яна можа нечым там дзяліцца са сваімі былымі аднакласнікамі, а мы тут даведаліся, напрыклад, пра класных музыкаў. Вось тут у трэндзе гэта. Можа, нейкі абмен усё ж такі ёсць, калі так было б, канешне, файна. Вось. Давай, напэўна, пачнем яшчэ вось з пытанняў, якія вельмі хацела сёння абмеркаваць. Размова пра маладое пакаленне, яна вось адразу прыводзіць нас да такога пытання, што моладзь глядзіць, што яе цікавіць. І вось першае, што хачу запытацца, як моладзь Беларусі сёння, на твой позірк, атрымлівае інфармацыю, і ці сапраўды рускамоўны контент ўсё ж такі дамінуе ў соцсетках і YouTube, калі мы кажам пра моладзь у Беларусі? Ну, бясспрэчна, і тут няма нават нейкіх сумневаў, паглядзець можна все это рэйтынгі ютубераў ці блогераў, которых у Беларусі гэта пераважна расійскія зоркі, і тое гэта зоркі такія, скажем, ну, некія селебрыці, людзі, которые займаюцца лайфстайлам, або нейкімі там вясёлымі рэчамі, рознымі там конкурсамі, і толькі дзе-то там пазней на 10-м месцы які-небудзь там, не ведаю, Максим Кац, Варламаў ці Дуць, а беларускія яны пачынаюцца, я не ведаю, можа, ў другой дзесятцы какой-нибудь, які-нибудь Кокабай ці хто-нибудь такі. Ну, па-першае, мне здаецца, што неправільна гаварыць таксама пра ўсю. Мне прасцей, каб зразумець моладзь, разумець, што яна таксама вельмі моцна сегментаваная. У Беларусі ёсць людзі, которые цікавяцца там, скажем, гарадской культурай, ёсць людзі ў вёсцы, которые трошачкі або гарадскіх там пасёлках нейкіх, якія імкнуцца таксама да гарадской культуры, але іх все-таки іншы кантэкст. Есть люди, которые читают книжки, есть люди, которые вовле их не читают. Несправедливо говорить, что вот уся она некая такая, и якая моладзь наша не тая, вот мы были другие. Просто засюды разные сегменты, разные бурбалки так званые, коли это говорит нашей журналистской мовой. И я думаю, что российская простора информационная, она все-таки мае уплыв на все гэтыя бурбалкі, у тым ліку на нашу. Мы все роўна глядзім вот з тобой не разам, але асобна, пэўна, якога-нибудь Дудзя, Каца. Я, конечно, больш цікавасці прафесійныя гляджу это ўсё. Але... Не, я таксама, я не сама. Мяне прымушаюць. Не, ну, Дудзя я гляджу сам, як бы, мне цікава, ён сапраўды вельмі выбітны інтэрв'юер. Таму што, як бы, трэба разумець, мне здаецца, што у іх вельмі шмат грошай. Яны могуць рабіць это з любымі гасцьмі, ездзіць, запрашаць. Ну і, в прынцыпе, краіна вялікая, там, колькі там 100 мільёнаў іх, і, напэўна, знойдзецца пару тысяч вельмі цікавых гасцей, хаця і ў іх ужо паўтараецца госці туды-сюды. Але беларусы маладыя глядзяць, таму што все-таки там, дзе ўсё зіхаціць, там, дзе ўсё скача, это вельмі цікава. У іх забаўляльны контент, ён, конечно, ў разы
вышэйшы. Да у нас в прынцыпе у Беларусі вельмі мала забаўляльнага контенту, там ёсць на контенту, ёсць на нейкі там это все фактары, музычныя конкурсы, але так як это робіцца ў Расіі, дзе просто грошай, ну, неверагодная колькасць на такія ідзе вытворчасці. Я памятаю, калісьці хтосьці мне называў лічбу, што ну гадоў яшчэ пару таму я даведаўся, што расійскі тэлеканал НТВ толькі на замежныя, я сюды ты прыклад паказваю, толькі на замежныя камандзіроўкі ў месяц мае большы бюджэт, чым увесь гадавы бюджэт Белсату. І цяпер можна уявіць, так, пра якія мы ўвогуле кажам як бы грошы, которые на это ідуць. Хаця ёсць, канешне, выключэнні, ёсць людзі, которые ствараюць контент, седзячы проста каля відэакамеры, гаворачы там па некалькі гадзін, або бегаючы там па полі ці па горадзе. Ёсць розныя абсалютна. Але вот у нас, можа, з увагі на тое, што ў Беларусі не было гэтага рынку свабоднага, медыйнага, і людзі, в прынцыпе, баяцца так часта выходзіць на вуліцу, здымаць там нейкі контент, таму што гэта заўсёды можа быць успрынята неяк дзіўна. У нас меншая ўсё ж такі як бы традыцыя раблення такого контенту. Але ўсё роўна я разумею, зноў жа, ну мы ўжо гаварыліся некалькі разоў, так, што моладзь розная, і мы кажам вось пра таксама розныя, скажем так, гледачоў там, так, таго ж самага Ютуба ці тых жа самых медыа. Я ведаю, што і ў Беларусі, нягледзячы на гэта страх, гэта класна. Я хацела толькі запытацца, вось як ты лічыш, чаму мы не можам нібыта там ствараць нейкі канкурэнтны контент. І вось ты кажаш, што, напрыклад, некаторыя баяцца выходзіць на вуліцу, так, і здымаць гэтыя нейкія там шоу, апытанкі рабіць. Я памятаю, што за апытанкі ўвогуле казалі, што будуць там, калі яны не арганізаваны дзяржавай, там ледзьве не судзіць, там, і, ну, гэта небяспечна. Так. Ёсць як бы розныя прыклады. Ну, напрыклад, калі взяць Влада Бумагу, так, беларус, который стаў все-таки вельмі папулярным у рускамоўнай прасторы. Взять Егора, ягона былога калегу, так, который таксама стал вельмі папулярным. Ёсць і выключэнні, нельга сказаць, што ўжо там у нас зусім нікога няма такога. Але заўваж, яны таксама паехалі ў Расію, прынамсі Бумага, так, ён стаў фактычна расійскім зараз ютуберам, таму што гэта іншы рынок рэкламы, это інакш все працуе. І калі ты там, ты мусіш падстроіцца пад тую ўжо аўдыторыю. Ты ўжо не пажартуеш пра нейкі там беларускі кантэкст, ты будзеш пра-расейскі. І ў выніку так і атрымліваецца, што нашы русеюць, нашыя зоркі, которые туды едуць, ну а мы губляем як бы такіх патэнцыйных зорак, нават калі б яны па-расейску рабілі, але пра Беларусь, там пра свой кантэкст, калі б мы разумелі там кодовае слово, так, шуфлятка, там щось такое, то это было б наше ўжо, а так это губляецца, мы самі гэтага не робім. Ну, як бы я бачу, што все-таки ёсць файны ствараюцца. Я, напрыклад, гляджу вельмі часта на Ютубе, мне ёсць падпісаны вельмі шмат сторонак, там раварысты нейкія катаюцца па Беларусі, расказваюць. І не толькі па Беларусі, па Европе, нейкія людзі, которые ходзяць у падарожжы, вандроўкі, розныя падкасты гістарычныя. Вельмі шмат у Беларусі ёсць. Натуральна, яны цалкам згубілі нейкі грамадска-палітычны аспект, а можа і добра. Яны развіваюцца ў пэўным рэчышчы, там займаюць свае нішы. Часам вельмі нават вузкія, там і пра кіно, і пра камп'ютарныя гульні. Але многія з іх сапраўды робяцца па-беларуску, і я бачу, што вялікай папулярнасці яны не набіраюць. Все ж такі, ну ты не пераб'еш гэты моўны бар'ер, калі людзі у большасці там абсалютнай размаўляюць па-расейску, это іх штодзённая мова, яны на ёй думаюць, ім вельмі складана ўспрымаць беларускі кантэкст. Это вялікая трагедыя, я не ведаю, як это пераадолець. Но былі прыклады там з 90-х гадоў, калі там газета «Свабода», которая выдавалася не толькі па-беларуску, яна на Тарашкевіца выдавалася, яна мела наклад 120 000 часовнікаў, але это былі іншыя часы, калі не было інтэрнета яшчэ. Але людзі такія газеты куплялі, і не важна было, што она па-беларуску, хаця большасць гаворыць па-расейску. Ну ясна, калі мы будзем все зараз узгадваць, што было там пры нас, то ўсё, то нас таксама будзе не вельмі, напэўна, цікава слухаць, скажаш, што сабраліся старыкі размаўляць, як там было раней, так? Вось, але вось добра, окей, я памятаю, што ты запытаўся ў хлопцаў, калі яны былі ў цябе ў эфіры, вось, што ў іх большасць там праграм пераважна таксама на рускай мове, як яны вось да гэтага ставіцца, і яны вельмі канкрэтна сказалі, што мы не перастаем быць беларусамі, калі размаўляем там па-рускі. Ну, ёсць такая пазіцыя, шмат у каго такая пазіцыя, у прынцыпе, так? Вось, окей, але ж можна трымацца такой пазіцыі і здымаць контент у Беларусі для беларусаў. У прынцыпе, і разумеючы сітуацыю там, што, окей, у бок палітыкі мы не ідзем,
у бок глобальнай палітыкі, так, вось здымаць, як ты кажаш, пра вандроўкі, пра вуліцы, пра горад, пра вось такое. Але чаму гэта ўсё застаецца незаўважным нібыта такім, што вось якая праблема з папулярнасцю? Я не ведаю, ці так уже незаўважаным, ну як бы я гляжу вот этой роварныя заезды, ну там, скажем, там бывае там 15 тысяч гляду на ютубе, гэта дастаткова шмат, не трэба казаць, што это мало, улічваючы, што все-таки нас не 110 мільёнаў, як, мовна кажучы, ў Расіі, расійскую мову разумее там паўмільярда людзей на планеце, а беларускую значна менш. Гэта не так мала. Часам беларускамоўны контент вот, вельмі добра заходзіць. Я бачу таксама вялікія доўгія гутаркі, там і нашай Нівы, там Мікіта Мелказёраў зямляем пухам. Як бы, калі пералічваць на лічбы людзей, которые разумеюць і гавораць па-беларуску, карыстаюцца, для которых эта мова такая, скажем, ну не чужая, гэта лічбы значна вышэйшыя, чым у расійскай аўдыторыі, нават дуть які-небудзь. Гэта значна вышэй, калі мы параўнаем у працэнтах. Ну, але чаму гэта не ажно так папулярна? Ну, не прывыклі нашы людзі яшчэ так моцна спажываць. Значна больш гэтага стала, але чамусьці менш. Мне вот вельмі сімпатычны ёсць на ютубе такі хлопец у Віцебскай вобласці, ён падарожнічае з такім столікам, з крэселкам і гатуе ў лесе ежу, расказвае там пра нейкія вёскі, ён такой трасяначкай гаворыць, ну, больш у расійскі бок, расійскую мову. Ён там бывае канячок сабе налие, нешта прыгатуе, блінчыкі нейкія, раскажа пра сваё жыццё, пра суседні вёск. У яго там шмат прагляду, там десяткі тысяч бываюць праглядаў. Ён нават рэкламу мае, пры тым, што это робіцца вельмі самапальна. Ён просто ставіць, відаць, нейкі там апарат. Вельмі ёсць, я думаю, што і паспяховыя прыклады. Ну, але і вяртаючы таго, што я казаў раней, просто як бы няма такой вялікай у нас медыйнай культуры, дзе б гэта, скажем, дзе б гэтыя людзі запрашаліся на вельмі шырокія колы, напрыклад, там на тэлебачанні пра іх не гаварылі пра нейкую з'яву. У нас такога няма, як бы уключаеш БТ, там яны спрабуюць нейкіх зорак сваіх ютубераў, ябацік так званых, раскруціць. Я калісьці рабіў для свабоды нават агляду такіх людзей, яны просто слопнуліся все, это нічога не выплыла, таму што там няма аўтэнтычнасці, сапраўднасці ніякай. І таму на сілу нічога з гэтага не атрымаецца. Таксама, як яны робяць там БРСМ, напрыклад, людзей туды цягнуць, і тым людзям бачна, што ім это фальш, такі ім самім это не цікава. Я параўноўваю, прабач, ну я мушу вярнуцца ў той час, напрыклад, такі малады фронт у 90-е гады, калі людзі самі туды ішлі, бо это ім было цікава, яны адчувалі драйв такі, што это просто яны там могуць нейк выказаць сабе, сустрэць падобных людзей, а не то, што цябе там нейкімі зніжкамі на парыкмахера цянуць у БРСМ. Это зусім іншае. І у кантэксце як бы тых ютубаў і падкастаў, як бы я не сказаў бы, што так все трагічна. Просто мы мусім як бы больш пра гэта самі гаварыць і ў супольнасці журналісцкай паказваць. Я люблю рабіць такія агляды вот, розных відэа, которых я гляжу, раскрываю для сябе нейкія цікавыя там на ютубе. Ну зараз ютуб это новае тэлебачанне. Таму мне здаецца, што трэба ісці туды. Мы бачым, як у Расіі, што робяць з ютуба, можа ўжо зрабілі нават. І яны рэальна ацэньваюць яго магчымасці. Пакуль гэты інструмент магчымы для нас, для беларусаў, трэба проста максімальна туды ісці. Ну так, і такія вось хлопцы, як так тыя, што былі ў цябе эфіры, Іван і Глеб, яны ў прынцыпе натхняюць нас, што можна рабіць цікава, можна рабіць файна, то, што будзе глядзецца, і класна, калі гэта будзе з'яўляцца не толькі там за мяжой, каб гэтыя такія каналы там прызнавалі экстрэмісцкімі раптам, ці што, а ўнутры краіны, хаця б у той сферы, там, у тым коле, якое вось магчыма, што сёння магчыма рабіць. Дарэчы, ты згадаў пра гэтага вось дзядзьку, які там вандруе ў Віцебску, так, там і нешта там цікавае, смешнае распавядае. Я згадала, што ў праграме хлопцы казалі, што моладзь сёння шукае нейкую трушнасць, так, жывы іранічны нейкі контент, так, без пафасу. Ці згодзін ты з гэтым сам? І калі вось проста згадаць усё, што ты калі-небудзь глядзеў, куды ты трапляў, там яшчэ ж ёсць TikTok. TikTok, дарэчы, вельмі жывы ў Беларусі, так? Вось, так. Як ты сам рэагуеш на гэтую трушнасць? Мне это вельмі падабаецца. Я таксама люблю глядзець менавіта вось, скажем так, пачатак здымкі, канец здымкі і ніякіх, скажем, там пастановак. Это самае цікавае, праўдзівае некае такое жыццё. Зрэшты, я думаю, што поспех таксама саміх хлопцаў, Івана і Глеба, у тым, што і яны таксама такія і так себе паводзяць. Людзі стаміліся, магчыма, праз таксама это тэлебачанне такое традыцыйнае, дзе ўсё робіцца пастановачна. Нават все гэтыя шоу расійскія, дзе там б'юцца ў студыі, зразумела,
накручивать, мы ведаем механизмы, которые робятся. А тут ну, люди стаміліся, іншае пакаленне зусім, яны бачаць пра сацыяльныя сеткі, што іх там падманвалі, это вельмі лёгка зразумець і шукаюць нечага такого аўтэнтычнага, сапраўднага. Я думаю, што у гэтым і ёсць таксама поспех, напрыклад, і незалежных беларускіх СМІ у лепшыя часы, калі там было менш забаронаў, таму што яны рэальна паказвалі жыццё, якое яно ёсць. Яны яго не прычосвалі не так, як на всіх тых СТВ, НТВ, дзе просто ніякай рэальнасці, блізка да рэальнасці не было нічога. Бо узгадай 5 год таму, якія былі папулярныя стрымы і Еўрарадыё, і Радыё Свабода, і іншых, хто рабіў з акцый нейкіх, увогуле з вуліц. Таму што людзі зразумелі, што хто-то цікавіцца іх жыццём, паказалі іх проста. Яны беглі, кідалі працу, каб прыперці да камеры Радыё Свабода і штосьці сказаць у мікрафон, таму што хтосьці хоча паслухаць. Это ім рэальнае жыццё, яны адчувалі эту трушнасць таксама. Я памятаю, як я вела стрымы на вуліцах, і гэта было нават вельмі было прыемна працаваць, тады адчуваючы, што ты у віру нейкіх падзей, побач з табою твае беларусы вось тут на вуліцы, так? А яшчэ шмат беларусаў, якія глядзяць і проста там каментуюць, каментар. Вось я памятаю, як адзін стрым, дарэчы, каля беларускага тэлебачання, калі вось сыходзілі, там звальняліся дзяржаўныя журналісты, так? Я памятаю, што ў мяне стрым, я ўжо развітваюся, кажу, што ну ўсё ўжо там хопіць да пабачэння, вось такая вось гісторыя, так песні спяваюць, там нешта сустракаюць гэтых вось журналістаў. Вось і мне напрыканцы шмат каментароў: куды? Далей, давайце яшчэ. Да. Гэта было класна, так, але я думаю, што ну трэба прыдумляць нейкія новыя фарматы ўжо ў новай рэчаіснасці. Вось, і яшчэ хацела сказаць пра вось гэту трушнасць беларускай моладзі, на мой позірк, што у прынцыпе, гэта вельмі файна. У прынцыпе, не тое, што яны глядзяць нешта трушнае, яны ж так і хочуць сабе адчуваць. Я памятаю, як мой адзін там сваяк там глядзеў нейкі YouTube, і мне сказаў, гэта было такое прызнанне: слухай, вось паглядзі абавязкова вось гэта вось контент, там вядучая, яна вельмі падобная, яна ж такая вар'ятка, як ты, яна падобная вельмі на цябе там 10 гадоў таму, там калі мы там апошні раз бачыліся, так? Вось мне было прыемна, што там мяне параўналі там зоркай, моладзевай зоркай, так? Было цікава. І паглядзець, у прынцыпе. Моладзь трушная, моладзь, мне падабаецца, што яны эксперыментуюць, што яны хочуць быць неяк выдзяляцца, хочуць быць непадобнымі, і раней было, але цяпер сапраўды, можа, і праз інтэрнэт свет вельмі раскрыўся, і усе эксперыментуюць у нейкіх розных там сферах. Вось, і я думаю, што для Беларусі гэта проста клас. Гэта расце новае проста пакаленне, якое яшчэ пакажа сябе. І звярні ўвагу, колькі контенту таксама, напрыклад, у TikToku па-беларуску з'яўляецца новага. Гэта пра трушнасць, таму што людзі таксама разумеюць, што дзякуючы гэтаму яны могуць вылучыцца і інакш увогуле паказацца, быць нейкімі больш арыгінальнымі. Это пра эксперыментаванне, таксама пра пошук. Я думаю, што многія з іх не гавораць у жыцці штодзённа па-беларуску, это часам адчуваецца. Але яны разумеюць, што гэта некая разынка, як мы кажам, так, што гэта нешта, што робіць іх таксама унікальнымі. І дзякуючы гэтаму іншыя, которые глядзяцца, там часам десяткі, сотні тысяч праглядаў, это людзі асвойваюцца таксама за тэму. Для іх это не з'яўляецца чымсьці дзіўным. Я сустракаў у сваім жыцці людзей, которые чуючы маю беларускую мову у Беларусі, казалі пра тое, што яны чуюць толькі калі выпуск надвор'я або ў метро, калі на Мінску бывае. Яны не думалі, што нехто на этой мове размаўляе жывую. А дзякуючы гэтым людзям, которые там і на Інстаграме, цяпер на Трэце, там Трэц проста беларускі, ну. Усе па-беларуску пішуцца. Купілі беларусы. Ну так. Вось, слухай, і вось на фоне таго, што мы з табой меркавалі, якая сёння моладзь, як трушна сябе паводзіць, у прынцыпе, там твае госці паводзілі ў тваёй праграме, там так, і не баючыся сказаць сваё меркаванне, якое дакладна выклікае там нейкую рэакцыю, так, і абавязкова выклікае. Магчыма, яны час ад часам і думалі, што гэта і добра будзе, калі будзе больш рэакцыі. Вось, інтэлектуальная адвага, так званая. Да, я хацела Вельмі не баяцца гаварыць. Да, говорю.
Да, вельмі не баяцца гаварыць. Так, я хацела запытацца, як рэагавала ваша аўдыторыя радыё Свабоды, так, да з'яўлення маладых такіх YouTube-ведушых. Ну, у прынцыпе, тая аўдыторыя падобная хутчэй за ўсё і да нашай аўдыторыі, якая хутчэй і часцей бачыць там палітыкаў, розных экспертаў, аналітыкаў, ужо такога старэйшага пакалення. Якія былі каментары, калі ты сашыў? Мне цікава заўсёды глядзець каментары, калі гэта не бота, але з ботаў я жартую. Так. Не, я якраз таки быў уражаны, таму што звычайна наша аўдыторыя, так як я адчуваю, гэта все-таки людзі больш такога сярэдняга ўзросту або нават старэйшага, которые любяць больш нейкі там сур'ёзны, так мовіць, контент. Напэўна, не забаўляльны. Па-першае, мы яго не робім, таму што мы яго не ўмеем рабіць так, як это робяць іншыя. Вось. А тут аказалася, што там каментатары абсалютна зарэагавалі фантастычна, я сказаў бы. Мне такое ўражанне, што, конечно, шмат людзей это прыйшлі фанаты Глеба і Івана таксама, але там людзі пісалі па-беларуску, які яны захапляюцца. Некалькі там я бачыў крытычных было, але мне здаецца, што абсалютная большасць, звыш 90%, это людзі, которым госці спадабаліся. Пры тым, што звярні ўвагу, хлопцы часам лаюцца матам у сваіх эфірах, у мяне таксама яны лаяліся, і здаецца, мы нават не запіквалі іх. Вось, што для беларускай аўдыторыі мне здаецца, што гэта яшчэ такая трохі чужая з'ява. У расейскім сегменце там всякіх ютубаў і соцсетак это значна больш папулярна, яны там размаўляюць матамі і не лічаць гэта чымсьці там такой тэмай табу. Вось, і людзі як-то успрынялі ўсё гэта вельмі па-сапраўднаму, трушна, так? І мне гэта спадабалася. Спадабалася таксама яшчэ і таму, што нават пачуўшы нешта іншае, з чым яны, магчыма, не згодныя, гэта была некая іншая якасць таксама дыскусіі, таму што людзям цікава было пачуць, і яны гаварылі, што мы вот не згаджаемся з гэтым. Это зусім іншае. Там не было некага хейта, который такі папулярны ў соцсетках. Я не ведаю, магчыма, яны просто ствараюць, хлопцы, вакол сябе такую ауру, калі вот яны людзям падабаюцца, нават калі з імі не згодныя, з імі гатовы гаварыць. Это вельмі вялікая, высокая якасць. Мне здаецца, і журналістыкі, калі з табой рэальна хочуць размаўляць, а не проста лаяцца. Гэта поспех, і хлопцы робяць паспяхова сваю працу ў гэтым сэнсе. І пры тым, што яны ацэньваюць там пераважна нейкі забаўляльны контент, яны, это я і казаў і падчас эфіру свайго, і зараз проста паўтору, это робіцца вельмі глыбока. Мне падабаецца. Яны спрабуюць зразумець, чаму, адкуль это бярэцца, ўсё глядзяць у корань. І людзі, і каментатары, про якіх ты згадала, ну, гэта і ацанілі проста. Таму што яны вот, рэальна убачылі ў гэтых хлопцах людзей, которым цікавыя іншыя людзі. Не проста паржаць, як кажуць, парагатаць, а рэальна вот падумаць, пагаварыць, парэфлексаваць неяк. Это вельмі файна. Гэтага значна больш, мне здаецца, дзякуючы соцсеткам. Як бы ёсць мінусы ў соцсетках там вялікіх або ютубах, але плюс у тым, што для многіх людзей это таксама адкрыла нейкі порт просто знайсці падобных людзей. Ну, это тая вот сегментацыя, про якую мы гаварылі. І мне здаецца, што публіка вельмі добра рэагуе і на Івана, і на Глеба, менавіта дзякуючы таму, што яны не корчаць сабе нікога, кім яны не ёсць. І яны, праўду, кажуць, што яны нібыта паміж двума пакаленнямі трошкі, так? І мне здаецца, што, магчыма, у гэтым, ну, я так думаю, гэта моя такая рэакцыя на гэта ўсё, магчыма, у гэтым і ёсць вось гэты вось поспех таго, што яны робяць і трушна, і глыбока. Да, і яны не ацэньваюць таксама. Вот яны некалькі разоў падкрэслівалі гэта, і сапраўды на это можна звярнуць увагу, што яны не займаюць пазіцыю маралістаў, которые там тлумачаць, як трэба правільна, а вот гэта што неправільна, рабіце так. Яны, напрыклад, не рагочаць нават, калі это нейкі, умоўна кажучы, ў двухкосці трэш-контент, яны да яго ставяцца даволі сур'ёзна. Я думаю, што людзі, которые спажываюць такі трэш-контент, то есть розныя густы людзі спажываюць, некаторым падабаецца такое, і яны таксама это дацэньваюць, таму што хтосьці з іх не смяецца, а просто на адной хвалі з вамі, на адной хвалі з імі. Просто я узгадваю, зусім іншая культура была, калі там я быў там падлеткам, кажучы, па тэлебачанні, там было пра рамкі, там было пра табу,
там было про такое, якім ты мусіш быць, і свабода вялікая там не дазвалялася, бо это все ж таки яшчэ была некая савецкая спадчына, цяпер тага менш і менш, і хоць Беларусі называюцца апошнім аплотам Савецкага Саюзу на постсавецкай прасторе, это абсолютна лухта, я это не згодны, таму што людзі жывуць зусім, маладыя людзі з зусім іншымі катэгорыямі, іх это не цікавіць, маладыя людзі вельмі добра адчуваюць фальш. Асабліва яны адчуваюць яго там праз экран там або тэлевізара, або праз экран Ютуба якогось Марата Маркова, там не трэба быць спецыялістам просто па псіхалогіі ці па чым-небудзь. Чалавека глядзіш, і ты абсолютно адчуваеш, што чалавек фальшывіць кожнай сваёй літарай, которую ён прамаўляе кожным сваім гукам. Наўрад ці сам верыць у тое, пра што ён кажа. Я нагадаю, што ў нас у гасцях Зміцер Гурневіч, журналіст радыё Свабода, і да нас прыходзяць таксама каментары і пытанні ўжо, калі мы размаўляем пра каментатараў. Вітаю, чацік. Пытанне. Давай зробім такі бліц. У нас 10 хвілінаў, ёсць яшчэ шмат пытанняў, каротка. Пытанне. Навошта Зміцер папулярызуе русафілаў? Яны плацяць за рэкламу? Ну, напэўна, гэта да таго, што я памятаю, што калі хлопцы яшчэ з'явіліся, так, у Ютубе час ад часу там на іх там лаяліся, што яны там клічуць да сябе і там людзей з Расіі часам. Яны там казалі, што ну, вось яны пагаджаюцца прыходзьце беларусы, мы ўсім рады. Я не разумею, это трохі такого закіду папулярызую русафілаў. Гэта беларусы да мяне прыйшлі, так? Яны размаўляюць па-расейску, так як это робяць 90% людзей. Мне здаецца, не трэба змагацца з большасцю. Трэба паспрабаваць зразумець, чаму людзі, напрыклад, размаўляюць па-беларуску, і як іх схіляць па-расейску, і як іх схіляць да беларускасці. Не крытыкай, не хейтам, ніхто не перайдзе ў выніку гэтага на беларускую мову. Просто трэба памятаць, што без гэтых людзей, которые сёння гавораць па-расейску ў Беларусі, ніколі беларускай большасці не будзе. Таму што гэта яны, перайшоўшы, могуць яе стварыць. І калі мы не будзем паважаць гэтых людзей, не спрабаваць іх зразумець, часам іх выбары таксама не свядомыя. Это адбываецца проста з пакалення ў пакаленне, людзі сабе пытанні не задаюць. Мне цікава ўбачыць іншую перспектыву, зразумець яе. Я не лічу хлопцаў русафіламі і блізка нават. Мы ж таксама і прыватна гаварылі, там і таксоўка мы пасля запісу ехалі, гаварылі, абсалютна не лічу іх русафіламі. Я часам таксама запрашаю нейкіх расейцаў у свае эфіры. Мне здаецца, дзіўна адмаўляць пра тое, што побач з намі ёсць такая дзяржава, як Расія, которая будзе, пакуль яна будзе існаваць, вызначаць нашу будучыню і разумець таксама, якія людзі там жывуць, якія яны, з чаго яны хочуць, чаму яны так думаюць, таксама вельмі важна. Розныя разведкі плацяць мільёны на тое, каб зразумець, пішуць нейкія там справаздачы, рапорты. Так давайте будзем разумнейшымі, будзем просто пачуем самых разумных людзей, которые там ёсць, што яны думаюць пра сябе, і зробім нейкія высновы таксама для сябе, як нам быць побач з імі. Это не робіцца для папулярызацыі расійскага контенту ці расійскіх спікераў. Это робіцца для некага разумення. Я прынамсі тлумачу, это моя матывацыя, чаму я, напрыклад, іх вельмі рэдка запрашаю, а больш запрашаю беларусаў. І не скажу, што это беларусы таксама шмат каму цікавае. У нас чамусьці грамадска-палітычны контент, ён дашоў да нейкай столі і ў радыё, і там іншых, калі мы запрашаем спікераў, десяткі тысяч і больш оно не праходзіць. Хаця это таксама не кепскі варыянт. Вось, ну, я згодна, што трэба запрашаць усіх. Для гэтага мы і медыа, так, каб паказваць тую рэчаіснасць, у якой мы жывем. Вось, а ў гэтай рэчаіснасці жывуць людзі з розных краінаў, з рознымі палітычнымі і рознымі там позіркамі. Яшчэ адзін каментар. Тата піша: падчас гляджу чат рулетку украінцаў з моладзю з Беларусі, таксама я гляджу, дарэчы, нейкі жах, ні мовы не ведаюць, ні сваёй гісторыі, палітыкай не цікавіцца. Узкі мір захапіў іх мозг, губляем моладзь, на жаль. Ты згодзін? Ну, не ведаюць, губляем, але я ўпэўнены, што проста такая катэгорыя людзей вельмі вялікая. І замест таго, каб гаварыць, што мы там губляем, пастаянна плакаць, трэба сапраўды падумаць, што рабіць, каб такіх людзей прарасейскіх або настаўленых, або которые не ведаюць беларускай мовы, было менш. Так, трэба рэальна накіроўваць сваю энергію на стваральную працу.
напэўна, не на агрэсіўную. Я не веру на агрэсіўную працу. Я ўжо мінулы раз сабе быў, цытаваў братоў Луцкевіча. Браты Луцкевіча — это мае проста найулюбёнейшыя беларускія героі ever. У іх былі такія 100 гадоў таму тэксты, і яны пісалі, што наша беларуская рэчаіснасць павінна быць накіраваная на стваральную працу кожны дзень. Не на разбірацца, хто мае рацыю, хто разумнейшы, хто больш вялікі, а хто больш меншы. Просто ставіш мэту і робіш гэта кожны дзень. Для пашырэння, скажем, сваёй праўды беларускай, там, беларускай мовы, як мы кажам цяпер, беларускага контенту. Лічыш, што мала глядзіць, вышлі спасылку там праз мейл, праз WhatsApp або праз іншае, падзяліся, лайкні. Слухайце, это цяпер такія інструменты, такі свет цяпер такі проста. Такіх людзей вельмі шмат, которые не чуюць беларускай мовы, не разумеюць. Трэба прыходзіць, гаварыць, запрашаць. Іншага выхаду няма іншага інструмента проста. Або забыцца на іх, забіць, як некаторыя кажуць, выкрэсліць з беларусаў. Я думаю, што это не варыянт, таму што без гэтых людзей ніякай Беларусі не будзе. У нас няма іншай Беларусі проста і іншай моладзі. Хаця яна вельмі класная, вельмі цудоўная. Я, в прынцыпе, люблю беларусаў маладых. Я таксама вельмі люблю, і я хочу сказаць, што я цалкам не згодная наконт таго, што вось моладзь вось так абагульняць, моладзь не цікавіцца палітыкай, агулам. Да ладно, узгадаем розныя. Я нават не буду казаць пра 20-й год, вось ты ўжо казаў пра малады фронт, так, згадваў, так, было раней, так, я пагажуся, што, напэўна, раней моладзь больш чытала, калі не было інтэрнэта, няма было чаго рабіць, чыталі кніжкі, так, кніжкі яны трохі слухаюць. Мои дзеці слухаюць аўдыёбукі. Это тое самае, што кніжка. Ясна, што кніжка лепш, канешне, магчыма, але не слухаюць падкасты на нейкія тэмы, там тэхналагічныя ці што, ці палітычныя, гістарычныя. Раней я кажу пра тое, што, напэўна, ўсё ж такі ўплыў літаратуры, ён быў больш шырэйшым, людзі, а яшчэ таксама абменьваліся нейкімі кніжкамі, так, у розныя там часы, эпохі, там чаго нельга было купіць, і заўсёды было цікава. А што гэта тое, што прадаецца толькі ў краме там моладзевага там фронту, напрыклад, так, дзе офіс быў, вось што гэта такое, і ўсё было вось цікава. Была такая моладзь заўсёды была розная, і яна застаецца такой. Мы памятаем, як у 20-м годзе студэнты выйшлі вялікім маршам, я там была, я рабіла тады стрым, вялікі марш ад раніцы, толькі прыехалі, пачаліся заняткі, вось прыехалі, вярнуліся з канікул, вось дзеці, яшчэ дзеці, проста ўчорашнія, так, вось, і выйшлі, я была ў захапленні, я думала, як гэта, адкуль у іх гэта ў галаве, яны выраслі пры Лукашэнкі. Вось. А яшчэ я хочу сказаць, што літаральна учора у нас у эфіры была Ліза Пракопчык, гэта віцэ-спікерка каардынацыйнай рады і таксама удзельніца моладзевага наступу, так, вось, якая зусім на роўных размаўляла са мной пра палітыку, абмяркоўвала важныя там справы, абмяркоўвала выбары ў КР, дзялілася сваімі ўражаннямі, напрыклад, там пра тое, што вось яна лічыць, дарэчы, што зараз вось гэтыя санкцыі таксама, так, гэта ціск, вось што нельга там дамагацца нейкай вольнай Беларусі выключна санкцыямі, патрэбна ўсё ж такі нейкая там нейкі дыалог, вось таксама гэта яе меркаванне, таму што яна вельмі хвалюецца за, у тым ліку, не толькі за проста людзей, а за моладзь у Беларусі, якая застаецца закрытая, у прынцыпе амаль закрытая ўнутры краіны, таму што цяжка кудысьці выехаць, цяжка, і вось людзі варацца ўнутры і там ездзіць там у Расію і іншыя краіны, якія яшчэ там, прымаюць больш хутка беларусаў, вось. Это вялікая праблема, таму што, глядзі, я якраз вчора ўзгадваў пра эту справу, калі кнігароў зараз пасадзілі этих людзей, которые распаўсюджваюць кніжкі. Здавалася б, там этих кніжкі беларускія выдаюцца сотнямі накладам, не тысячамі і тым больш не десяткамі тысяч. Але я думаю, што ва ўлады ёсць цудоўнае разуменне, што гэта можа быць як з канцом Савецкага Саюза. Калі ты трошачкі дасі паветра свежага ў эту сістэму, там проста ўсё выбухне, все клапаны разаб'е. Таму яны будуць змагацца з кожнай праявай. І моладзь, канешне, таксама будзе адчуваць гэтае наступства гэтага, але мне падаецца, што ў цяперашнім свеце змагацца з гэтым не мае ніякага сэнсу, пакуль ёсць інтэрнэт. А інтэрнэт адключыць яны цалкам не змогуць, бо ад гэтага залежыць таксама і дзяржаўнае функцыянаванне розных інстытутаў, органаў, універсітэтаў, крамаў, бізнесу, ўсяго. Таму як бы гэта все-таки на руку нам, той, хто хоча, каб Беларусь была свабоднай, дэмакратычнай краінай з нейкімі еўрапейскімі каштоўнасцямі. Я згодны, што людзі павінны выязджаць, людзі павінны бачыць, як жывуць іншыя, нават калі это не ідэальны свет паўсюль навокал, але все-таки это открывае гарызонты, любыя падарожжы. Для мяне вельмі праблематычна, што маладыя беларусы, якія сам рабіў, таксама агляды, там ездзяць, паглядзець в азёры ў Карэліі. Я не сумняюся, што Карэлія прыгожая ў Расіі, там як бы
Толькі мне б хацелася, каб все-таки беларусы у большасці кіраваліся у іншы напрамак і вучыліся ў заходніх універсітэтах. Я пазаўчора чытаў Нью-Йоркер, часопіс амерыканскі, і там напісана было, што штогод 300 тысяч кітайскіх студэнтаў едзе вучыцца ў Злучаныя Штаты, і пазней усе гэтыя людзі вяртаюцца ў Кітай працаваць. Это просто фантастыка. Кітай мае такое стаўленне да сваёй моладзі, да сваіх маладых людзей. Яны хочуць, каб яны атрымалі найлепшую адукацыю ў свеце і вярнуліся дадому. У нас засталася літаральна хвілінка. Я не магу не задаць пытанне, бо мы размаўляем пра ўсю моладзь у Беларусі. Пытанне, на якое я сябе не магу пакуль адказаць сама. Як ты лічыш, усё ж такі ёсць і тая моладзь, якая там ідзе ў БРСМ, таму што можа і хоча, так, будуе сваю кар'еру ў палітыцы, менавіта ў палітыцы пры рэжыме Лукашэнкі, так? І як ты лічыш, гэта людзі, якіх кіруе толькі нейкая кар'ера, яны хочуць так, неяк вось я такі, так, выпендрыцца, не ведаю, там дабіцца і разумеюць, што, яны могуць гэта зрабіць толькі вось у такім кантэксце, ці ёсць і тыя, хто таксама ідзе супрацоўнічаць з гэтым рэжымам, разумеючы, што гэта калісьці лясніца, вось, і што гэты чалавек будзе на сваім месцы дапамагаць, магчыма, зробіць нейкую рэформу і неяк вось выратуе Беларусь, хоць неяк так. Абсолютно розныя. Есть апартуністы, і тыя, которые не разумее, і той, который хоча выкарыстаць. Нема нічога лепшае, чым навука на гісторыі было. У КПСС колькі там мільёнаў людзей было? Што яны рабілі, будавалі будучыню, таму што інакш ты не збудуеш, не пайшоўшы ў нейкую парту, не далучыўшыся. Калі знікла КПСС, тыя людзі адкрывалі прыватныя фірмы, прыватныя газеты, станавіліся міністрамі, як такі Пётр Краўченко ў Беларусі, который займаўся камсамолам, а потым ён стаў міністрам замежных спраў, ён па-беларуску гаварыў, ездзіў там пасольствы адчыняў, вяртаў беларускія каштоўнасці з замежжа. Таму я не бачу праблем, за ён быў віцэ-міністрам. Карацей, я не бачу праблему ў тым, што людзі нават, которые ёсць у БРСМе, это ніякі не крыж, это ніякая не пляма. Я ведаю людзей, которые там былі, мои сябры найлепшыя, которые сталі у добрым сэнсе беларускімі нацыяналістамі, дбаюць пра сваю дзяржаву. І ёсць, конечно, тыя людзі больш тонкія, которые хочуць выкарыстаць это у гэтым месцы на карысць сваёй дзяржавы. Я думаю, што ў гэтым вельмі складана, там вельмі жорсткія правілы гульні, і я не думаю, што это вельмі паспяхова, але ёсць людзі, я знаю людзей на вельмі высокіх пазіцыях, там у райвыканкамах, вышэй на аблвыканкамах. Это людзі, которые не падтрымліваюць уладу, і таму я лічу, што катэгарычнымі не трэба быць да тых людзей, которые нават ёсць у БРСМ або ў нейкіх там розных структурах, арганізацыях. Калі яны робяць вельмі карысныя рэчы, хай робяць, так трымаўся на гэтым Савецкі Саюз, дысідэнты ў Савецкім Саюзе, которые, здавалася, былі савецкімі людзьмі, а пазней яны будавалі незалежную Беларусь. Дзякую. У мяне самае апошняе пытанне. Скажы, калі ласка, ўжо каб падсумаваць, ці можа, на твой позірк, беларуская моладзь, якая застаецца ўнутры краіны, і беларуская моладзь, якая выехала, вось ты сам кажаш, што гадуеш 2 сыноў ужо падлеткаў, знайсці нейкую агульную прастору, дзе будуць неяк камунікаваць, нейкія свае тэмы, вось каб далей заставацца адзінай беларускай моладдзю. Мне здаецца, што гэта просто нават і пытання такога быць не павінна. Это іншы свет зусім. Людзі цяпер жывуць, на жаль, або на шчасце, я не ведаю, у онлайн-прасторы. Яны гуляюць камп'ютарныя гульні, там яны паміж сабой размаўляюць незалежна адкуль яны. У гэтым сэнсе беларусам можна быць у любым пункце свету, дзе б ты не быў. Натуральна, нам важнее беларусы ўнутры Беларусі, бо без іх проста ніякай дзяржавы там не будзе. І вся наша энергія павінна, на маю думку, быць накіраваная туды, найперш на гэтых людзей, на іх падтрымку. Але я не лічу, што маладыя людзі, которые жывуць беларусы ў Варшаве, ці дзе-небудзь там у Менску, ці ў Магілёве, што яны не знойдуць нейкай агульнай мовы. Это зусім іншы свет ужо. І мы бачым па заходняй Еўропе, людзі перасоўваюцца, жывуць там пару гадоў, вяртаюцца дадому, зноў выязджаюць. Калі няма межаў, это ўвогуле не праблема. І трэба марыць проста пра такую Беларусь, которая б не мела мяжы з еўразвязам. Ты садзішся ў цягнік, у самалёт, ляціш Ryanair'ам у Парыж, вяртаешься, працуеш па кантракце год. Это самы ідэальны свет, на мою думку. Дзякуй вялікі. На такім вось пазітыве мы скончым сённяшнюю нашу размову. Дзякуй, Зміцер, што прыйшоў да нас у эфір. Заўсёды рада бачыць. Нагадваю, што сёння у нас у гасцях быў Зміцер Гурневіч, журналіст радыё Свабода, з якім мы размаўлялі
пра беларускую моладзь. А для вас працавала Марыся Вайтовіч. Слухайце Еўрарадыё.